Усім прывітанне, гэта Чык-Чырык, бла-бла-шоу на Еўрарадыё, якім Павел Свердлоў. Забыўся, быццам бы, як мяне завуць. Алексей Сапрыкін. Вось, абмяркоўваем тое, што абмяркоўваў Твиттер на гэтым тыдні. І сёння ў нас другая частка нашай праграмы. Учорашнюю можете паглядзець. Бачыш, як мне кожны раз цяжка, кожны раз што ты думаў? А што я думаў? А трэба ж было падрыхтавацца? А што ж ты не падрыхтаваўся? А я ж не ведаў. Ты ж цэлыя суткі былі на тое, каб падрыхтавацца. Ну, факап. Я адпачываў, ведаеш, таму што пасля вось перапрацоўкі твіттерскай інфармацыі трэба добра так адпачыць. Ладно, да твіттерскай мудрасці. Давай вернемся, што ў нас там засталося? Дмітрий Гурневич, журналіст, дарэчы, Радыё Свабода, але вось вядзе і твиттер свой. Ім дазваляюць? Відаць, так. Цудоўна. Апошнія целарухі Лукашэнкі нагадваюць дзіцячую гульню ў вайнушку. Калі ты складаеш дзве далоні, робіш з пальцаў пісталет і бегаеш паміж дрэвамі, уяўляючы, нібыта хаваешся ад кагосьці. Пра што гэта, Дмітрий Гурневич? Пра што? Украінцы не заўважылі на мяжы ніякіх зменаў, а ў галаве Лукашэнкі вялікае перамяшчэнне арміі. Ну, яго там увогуле перамяшчэнне вялікае ў галаве. Праўці, там умацаванне мяжы, перамяшчэнне ў галаве. Ты бачыў апошняе інтэрв'ю? Ну, не прыглядаўся. Фрагментамі, але заўважна вельмі трэмор такі. Да? Таму хутка загалоўкі Наталлі Радзінай з Харты могуць аказацца праўдай. Нарэшце, упершыню за 27 гадоў. Ну, калісьці. Як так, я цяпер зразумеў, да? Я нічога не казаў, то сказаў ты. Я толькі правяду аналогію са стрэльбай у тэатры, калі яна вісіць, то яна калі-небудзь у другім акце. Абавязкова выстрэліць. Што піша Твиттер? А можа яму ўжо, як Салазару дакладаюць, уся армія пад мазыром, абстаноўка напряжённая? Бел Алекс. Салазар — это Португалія. Ну, хто не ў курсе, это партугальскі дыктатар, які... Не Слізерин. Не Слізерин. Але ён вядомы тым, што для яго, напрыклад, выпускалі ў адным экземпляры газету про тое, што все добра, камунізм будуецца, Португалія там развіваецца. Ягоныя ж падначаленыя навулі. Абсалютна. Вось. І як бы ўжо там всем кіравалі іншыя людзі, па-іншаму абсалютна. А ён быў упэўнены, што ён дагэтуль жыве ў камуністычнай Португаліі, якая працягвае ісці. Нагадвае фільм гэтым курсам нейкім. Гудбай, бацька. Так да, гэта чыста вось тая самая гісторыя. Дмітрий Гурневич, вось ён згодны і з аўтарам твіта, і з табой ён піша, сітуацыя сапраўды набліжаецца ў бок Салазара. Ну, не вельмі доўга, я скажу шчыра, не вельмі доўга выдавалі гэтую газету ў адзіным экземпляры. Вось, пакуль яна была патрэбная. Пакуль мы не ведаем, ці выдаюць такую ж газету ў Беларусі. Ну, але магчыма. То бок Лукашенко ўпэўнены, што войскі рушили напрамку Мозера. И танки наши быстрые, да. Ну а девушки потом. Як гэта у народным альбоме. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Вось, а ніякія войскі нікуды, як бы, там чыгуначнікі казалі, што адзін чыгуначны состав з войскамі некуды туды у Гомельскую вобласць ад'ехаў. Belarusian in Rome. Беларусы ў Рыме. Піша. Італьянцы. Пачытаў бы ты, як італьянскія СМІ трансліруюць гэтую лухту. Учора напісалі нават, што Лукашенко абвясціў пра сваю адстаўку. Вось ты кажаш, трэмар, а там... А ў Італіі ўжо, можа, ведаюць таго, чаго мы не ведаем. Ужо все адбылося, як бы. Увогуле цікава пачытаць, як вось кругі па вадзе, да, прыводзіць да хваляў. У тых краінах, якія не дужа разумеюць, што тут адбываецца, у якіх прэзідэнт, можа быць, і не вырашае нічога, да, яны такі, што там это прэзідэнт, інтэрв'ю нейкае. А ў іншых, наадварот, калі палітык, які кіруе краінай, нешта сказаў, так да гэтай заявы трэба прыслухацца, значыць, яна нешта значыць, не абы, што там языком мелі, да? Вось, і вось яны ўсе глядзяць на гэтую
беларуска-расійскую, потому что інтэрв'ю было расійскаму прапагандысту, рэчаіснасць, да, і такі, што нам думаць, можа, ён сапраўды ўжо ў адстаўку сыходзіць, а можа, не сыходзіць. Ну, ведаючы італьянскую сітуацыю, асабліва ў палітыцы, якія яны там все фаны Пуціна і гэтак далей, то Ну, я спадзяюся, што вось гэта я не здзіўлены. твітарская спадарня, яна там па меры магчымасці ўтлумачыць, што ды як, бо яна відавочна ў тэме. Відавочна ў Рыме. Відавочна ў Рыме. Вось. І мне здаецца, што мы з вами мусім вось сваім знаёмым з іншых краінаў неяк там у чаціках, не ведаю, у дамовым чаціку, да? Там тлумачыць палітінфармацыю нейкую пра Беларусь праводзіць. У Італіі ж краіна, ведаеш каго? Хто правіць Італіяй? Рукі. Не. Ну, рукі-то рукі. Рукі это мова. Бонжорно, сеньора! Кіруюць усім італьянскія мамы. Таму трэба так. Трэба вось праз іх. Матрыархат. Матрыархат Я атрымліваецца. думаю, ты зараз скажаш, кіруе ўсім італьянская мафія. Мама. Туды трапіць складаней. Да. Мамы прасцей. Што далі, сябры? Навіна пра тое, што з'явілася беларуская аплікацыя для знаёмстваў? Это такі типа Для Тиндер, да, беларускі? Беларусі Тиндер забаронены, правда? Забаронены. Таму з'явілася аплікацыя ВІТ. Вид. ВІТ? Что это значит? Вид и Это жыццё? ты, я так разумею, ты Вітаю. рэгіструешся і пачынаеш, можа, Віталя, Віталя. можа, Вітя, Віталіна. Ведаем, куды ідуць рукі. Віта. Адкуль растуць рукі. Ну, карацей, ВІТ. Аплікацыя, можна ўсталяваць, зарэгістравацца і, Пазнаёміцца. ну, відаць так, я не ўсталёваю, я жанаты чалавек. Я таксама. Скучныя мы з табой, Ну. Алексей. Хаця Карацей, там, ведаеш, аплікацыі не толькі для не только для вот таких вот знаёмстваў, да? этого М. інчима. Не Для только для экстремистов, ты хотел сказать. Не только для экстрима. Карацей. Для чаго для яшчэ? сяброўства, Для яшчэ, сяброўства, якое не ўвусны. Типа для френд-зоны, да? Такая вот аппликация. Тады я і не буду яе ўсталёўваць. Болена А надо. вось Арыша Патрик Сти усталявала. Так, хаця ў яе хлопцы Распавяла недавно про свайго хлопца украінца. где-то Да. там Вось, на але фронте. усталявала і Мгм. піша вельмі доўгая рэгістрацыя, файна б скараціць, каб пры жаданні нешта туды дадаць. Але пасля першаснага карыстання інтэрфейс патрабуе прыкольчыка і зручнасці, але агулам задаволеная. Мгм. Наглядзелася на прыгожых беларусаў-беларусак па ўсім свеце. То бок некаторыя рэгіструюцца чыста каб Паглядзець, хто там ён. Я просто паглядзець. А Орыш это хлопец украінец, таму яна вось і усталявала, каб Типа з ім у Тіндары, ну ну я не скажу табе, што гэта можа прайсці незаўважана, мне здаецца. Вось так, асабліва калі пісаць у твітары. просто Про ейны хлопец не знойдзе, разумееш, яе там, Яе потому что там яго не знойдзе. пусцяць у гэту аплікацыю. Таму што это чыста для беларусаў. Так, О, я не ведаў. Ну ладно. Але аднаго беларуса там ужо знайшлі. так, якога ж? Гэта, мне здаецца, гэта Франк Вечорка. Франк Вечорка. Я не ўпэўнены, ну падобна. Ну, магчыма. Але магчыма Ён беларус, же ж хто беларус ён? на фота ніжэй. Самы завідны жаніх беларускі, не? Ну, ёсць за ім такая рэпутацыя, якую ён, канешне, абвяргаў шмат разоў, такого лавеласа. Вось, але, ну, калі гэта сапраўды ён зарэгістраваўся, то гэта сапраўды ён зарэгістраваўся, Ну. таму што ўжо ж была гісторыя пра Галачка там дзяўчыну, ёсць? У яго? Ну, толькі нейкі ягуар. Ніякай галачкі. Карацей, была ўжо гісторыя пра дзяўчыну, якая там сама сябе знайшла, хаця яна там не рэгістравалася. вось. Сваю фотку, там было напісана, што і 23, хаця і 27. Выглядае То бок добра, таварыш свеженька. майор працуе. Ну, відаць так. Ужо і там. Пра гэта вельмі шмат менавіта рэплаяў. Сябры, рэплаяў вось такіх. Хто-ніхто піша. Каб паглядзець у праграме від мапу, то трэба абагуль. Абагуліць? Вось не ведаю, можа, я недакладна ведаю беларускую мову, і вось гэта слова абагульма, яно, магчыма, што-небудзь Можа, абагуль, хтосьці што-небудзь азначае. Але ну ладно, можа можа быць, это скараціў, проста можа запісачка. не дапісаў, можа не Карацей, хапае трэба знакаў. паказаць сваё месцазнаходжанне. Можа, это замена нейкая, да? Ну, магчыма. Праблема ў тым, што там бяруць дакладныя каардынаты, а не проста горад.
просто рай для сталкераў. Это І ж дакладныя хто-ніхто. координаты, каб То бок цель ты накіраваць каб правильно. паглядзець, хто дзе, ты паведамляеш, дзе ты. І гэта таксама Зараз бачна жа. усім. Мгм, Да? Конечно. Дзень Ось. добры. І вось хто-ніхто, ён лічыць, што это знаходка для сталкераў, Ну, а абсалютна. Бушка лічыць, што і для таварыша маёра таксама. Дзякуй за інфармацыю, Хто піша, распрацаваў не эту буду і спрабаваць. Хто распрацаваў? Таварыш маёр Таварыш майор, видимо. распрацаваў, я думаю, каб Ну. ведаць, Дзе вы... хто дзе. Ну, Дарэчы, калі? слухай, калі ўсе зарэгіструюцца, это ж мы даведаемся, колькі беларусаў у эміграцыі. Направду. так мы уже і так даведаліся. Ну, дакладна. Ужонт там нам І нават расказаў. хто дзе, разумееш? Не, ну вядома, можна выехаць куды-небудзь у цэнтр, раіць нам хто-ніхто. У Ну, то бок не райцэнтр. рэгіструйцеся ў від пряма з дому. Мгм. Да, выедзьце ў цэнтр, каб ён зафіксаваў іншае месца. А лепш у аэрапорт які-небудзь. Але правільнае пытанне, навошта Ну. ўвогуле у гэтым прыкладанні такая дакладнасць, каб да цябе дадому маглі прыйсці. Ну я думаю, Алло. што распрацоўшчыкі гэта з найлепшых пабуджэнняў Конечно, рабілі, з Таму што ну найлепшых. вось вы хочаце пасябраваць з беларусамі, якія жывуць побач з вами. А як вы пра іх даведаецеся? Вось калі ласка. Вось прыходзьце дадому. Ну. Да? А аказалася, што працуе на і ў іншы бок. Ведаеш, як называюць людзей, якія з карысных меркаванняў, Мгм. яны нешта робяць, чым пасля карыстаюцца зусім не з бескарысных меркаванняў людзі. Ну, як? Карыснымі ідыотамі. І пра гэта Антон Матолька распавядаў у папярэдняй частцы нашай праграмы. Дарэчы, можете паглядзець. Хацеў сказаць, што Мгм. спасылачка там недзе ёсць на YouTube-канале. Паглядзіце, бо мы ўжо ў другой частцы. І працягваем другую частку. Ну вось калі мы ўжо пра каардынаты, пра лакацыі, вось ностальгічны Лакацыі. твіт ад экс-Джипсенкова. А вы таксама часам глядзіце на свае родныя гарады праз карты ў рэжыме спадарожнік, каб пабачыць, што там новага набудавалі. Ці вы нармальныя? Ну вось, то бок Google мапы-то ўжо абнавіліся. Абнавіліся? Яндекс мапы абнавіліся. Ну з таго часу, як мы з'ехалі, ну я думаю, за 3 гады. Давай дакладна. паглядзім. Вот Давай. пакуль вот я вот Наўпрост, у жывым я буду эфіры. бла-бла-шоу, да, Ну, ты вось Вот я пагляджу, ці ёсць пра свой родны горад. пра свой родны Што горад. твітарскія, глядзяць ці не глядзяць, як ты думаеш? Я думаю, Шарандоля. што глядзяць. Хожу па ўсіх раёнах, дзе жыў. На гадзіны 2 занятак. На жаль, не магу знайсці дом, у якім жыў да 3 гадоў. Вельмі гэта турбуе. Вось і зараз узгадаў, дзякуй табе, цяпер не змагу легчы спаць. Ну, то бок пойдзе правяраць, як там жывуць раёны, кварталы, жылыя масівы. Ніцак, 17, адказвае так. Гляжу на твой родны Бабруйск кожны месяц у рэале. Зайздросціш. Ну, то бок, я вот думаю, што зайздросціць Няма чаму. асабліва і няма чаму. І Джипсенков таксама так думае. Ну, не прама зайздрошчу, піша ён, але нешта ёсць. Хачу сказаць, гэта твітер. Тут чалавек можа пахваліцца тым, што ён кожны дзень глядзіць у рэале на Бабруйск. Не на нейкі там Парыж ваш. Не на нейкі там Не на Тбілісі, Де Жанейра. Вось. А на наш родны Бабруйск. Далей пачаліся ўжо гешэфты. Хочаш паглядзець на свой родны Бабруйск? За добрую плату. Не 8, конечно, баксаў, танней, конечно ж, а 8К-то адкуль з'явілася? Это так само з папярэдняга выпуска у нас зацыкліваем. часткі нашай праграмы. Як все звязано, сябры, я ўжо пачынаю падазраваць нешта. Карацей, за добрую плату магу на экшн-камеру зазняць ваши родныя мясціны ў фармаце шпяцыра па вуліцах. Хочаш пагуляць па роднай Малінаўцы, наймі беларуса, ён пагуляе, Просто пагуляе за цябе. за асобныя грошы пиздзелка з гопнікамі ля крамы, там яшчэ можна што-небудзь придумаць. А потым ты ў VR-акулярах у гэтых новых ідзеш, быццам бы ты тут па Варшаве гуляеш, а быццам бы па Малінаўцы. А яны-то ўсе не ведаюць, што ты цяпер наўпрост у Малінаўцы. Справаздачу таксама выдам для экстрэмістаў, аплата
натурай. Вось не Это ведаю, што мае на ўвазе. футрамі вавёрак? Это трэба для этого зарэгістравацца ў прыкладанні від, хіба што, да? Напэўна. І Слухай. апошні твіт будзе ад Лёшы Івашкевіча. Фільдзіл. Не, мы глядзім родныя мясціны праз вось такі сайт. Мгм. І сайт тут, які А, нам паказвае так. ўздзеянне ад ядзернага выбуху. Мгм. Вось там, калі ўпадзе бомба, вось там усім капец, А вось там там не ўсім. не зусім усім, вось тут яшчэ нейкія людзі, тут, а Тут вось все там выжывуць. бяспечна. М. Типа. Это Што? цікавая ідэя. Я знайшоў, сучасная. Паша. Ну што? Знайшоў. Месяц таму абнаўляліся. Абнаўляліся месяц. Абнаўляліся Таму месяц таму, рэальна можаш... прычым, ведаеш, хто абнаўляў? Нейкі раварыст у самбрэро. Неблага. Можаш паглядзець рэальна, як выглядае твой дом, ну, Так. звонку, канешне ж, да? Просто месяц таму як выглядаў. Нават лецейка яшчэ No. не скончылася, No. ты ведаеш. Ну, добра. Пайду пасля праграмы пагуляю па роднай Маліноўцы. Ну, яшчэ ностальгію ў нашу праграму, нешта адно за адно. Ой, гэта страта просто. Міхась Ільін страта. заўважыў, што легендарныя часопісы «Каламбур» і «Адзін дома» закрываюцца. Да, Я думаю, што Слухай, яны ўжо даўно закрыліся. это таму, што твоё дзяцінства скончылася, Мгм. відаць. Новыя і новыя пакаленні маленькіх беларусаў, шпэндзікаў выпісвалі «Каламбур», «Адзін дома». Записывалі. Выпісвалі, відаць, это ж часопіс, ён прыходзіць, Мгм. паштальён прыносіць. Каламбур. Каламбур, ты думаешь? Карацей, РІП заўважае Міхась Ільін. І Журбінка. адразу ж пытаецца у нас, што? А цяпер важнае пытанне. Ці ёсць онлайн-архіў са старымі нумарамі «Каламбура»? То ён дзеля сябе ці дзеля сябра пытаецца? Так вот, я думаю, Міхась Ільін, стендап-комік, пытаецца, ці ёсць онлайн-архіў са старымі нумарамі «Каламбура». Ты што, Міхась, жарты хочаш тырыць з часопіса «Каламбур» для Паша, сваіх... вось гэта ў цябе, стендапаў. канешне, меркаванне. Это мы, значыцца, прыходзім на твае канцэрты, а слухаем жарты з часопіса «Каламбур». Вось таму яны нам здаюцца такімі знаёмымі, Родным. роднымі, нейкімі вось Ўсё ж такі, эмоцыі. пакуль што гэта фантазіі, таму што Міхась ты яшчэ не знайшоў. Але вось як знойдзе, то панясецца. Новы стендап-тур Міхась Ільін. Каламбуры! Каламбурачная. Каламбурачная. Хто-ніхто згадвае, што яму так і не адказаў хлопец, які пісаў у калонку знаёмства, у якому адправіла ліст гэта твітер-карыстальніца ў 2007 годзе. Верніце каламбур, верніце 2007 год. І вось як выглядала аплікацыя «Від» у 2007 Вось, годзе. вось, бачыце. Калонка знаёмства. Но там таксама трэба было адрас пісаць дакладны. Каламбур. Мгм. Да, бо іначе Ну, это ты ж сэнсу няма. так. Як бы, калі ты недакладны адрас пішаш. І гэта цябе маглі сталкерыць. Але просто ў 2007 ніхто такой хернёй не займаўся. Ну, сур'ёзна. Навошта, калі можна адкрыць любімы часопіс «Каламбур», які Пахне вось этой асетнай фарбы, этой чарнілам. чарнілам. Фарбай, Мгм. да, і знайсці Анекдоты, знаёмства, Што там было? анекдоты, коміксы, Коміксы, відаць, гульні там карыкатуры, якія, гульні. крыжаванкі. Вось гэта ўсё сышло. Вельмі шкада, піша нам Алар-гібрид. Але гэта артефакт сваёй эпохі. Напэўна, пра нас, Алексей, калі-небудзь будуць казаць, калі ўжо мы, як легенды, Артефакт. сыдзем на пакой, Мгм. будуць казаць. Вельмі шкада, але гэта артефакт сваёй эпохі. Спадзяюся, гэта будзе хутка. Напэўна, неяк можна было, маючы пэўную базу падпісчыкаў і чытачоў, трансфармаваць гэта ў онлайн-супольнасць. Але трэба было гадоў 20 таму пра гэта паклапаціцца. У апошнія гады тамака 2,5 студэнткі журфака артыкулы пісалі. Там былі артыкулы. Ого! Артыкулы? Ну, можа, у апошнія гады... Адкуль вось з'явіліся. гэты карыстальнік ці карыстальніца ведае Ну, падрабязнасці? піша быццам бы Быццам абазнаны. быццам бы галоўны у гэтай рэдактар. справе, да, які наймаў гэтых 2,5 студэнтак. І нарэшце «Панч». Дарэчы, таксама такой часопіс ёсць. Яшчэ адно
Независимая СМИ стала жертвой репрессий. Сябры, Ну хіба рэпрэсію гэта не той выпадак, гэта рэпрэсіі часу. Такі часовы не патруль. шкадуе нікога прыехаў і нішто. не пашкадаваў. Ну і што? Нам застаўся адзін твіт. Так. Твіт, якім мы вызначылі Твіт як тыдня. найлепшы Найлепшы. твіт тыдня. Та-та-та-та-та. Аўтар, яго спонсор, гэта Дзеніс Бліщ. Вядомы, Мгм. дарэчы, блогер яшчэ Так. з часоў часопіса «Каламбур». Вось, і Бліщ, ён, здаецца, вось проста Напісаў. пра навіну. Мгм. Піша нам пра нейкую вот навіну. Але як прыгожа. Ну, давай. Голы житель Барановичей выпал из окна в Осиповичах. Это ён у часопіс «Каламбур» мусіў быў напісаць. Ну, каламбур, такі геаграфічны каламбур, конечно, прысутнічае, але ну, думайцеся, сябры, якая гісторыя? Голы Стаіць жыхар за гэтым Барановича раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8. выпаў 8 словаў. з вакна у У Асіповіча. Осиповичах. Аднойчы Дзеніс Бліщ паспрачаўся з Эрнестам Хемінгуэем. Хто з іх зможа напісаць? Блішч блішчнуў. І вось Бліщ, мне здаецца, выйграў сёння. Мгм. У Хемінгуэя і ў нашым нефармальным конкурсе пераможца, якога атрымлівае нішто. Трымай, Трымай, Дзяніс. Дзяніс, карыстайся з розумам. Так, і Вер, павагай. слава і павага ад нас табе. Сябры, ці ты хочаш? Ну давай, Давай. я. Сябры, гэта быў чык-чырык бла-бла-шоу на Еўрарадыё, у якім Павел Свердлоў У якім Алексей Сапрыкін у двух у дзвюх частках на гэтым тыдні абмяркоўвалі ўсё тое, ад чаго палыхала у беларускім сегменце X, ён жа Twitter, Все ты Ён придумал жа добра. Ён жа Белтві, ён жа Твібай. Трэба выціскаць па кроплі Максімальна. носьбіта А ты савецкай ведаеш, культуры. гэта таксама да таго вось правінцыяльнага тэйка пра Варламова і Семёнова. Ну глядзі, вось бачыш, все роўна мы вось каланіяльную культуру ведаем лепш, чым сваю. Я спадзяюся, што да, ну мы ведаем сваё, мы ведаем чужое, гэта нармальна. Спадзяюся, што Але прыйдуць людзі за намі, якія у будуць галаве лепш, будуць мець чым мы. менш вось гэтых састарэлых, непатрэбных Пракаветачных. нафталінавых асацыяцый, Мгм. да? І больш ужо сучаснага нашага. А для іх і працуем. Да сустрэчы. Пакуль. Сябры.